Фестываль кветак у Брэсце прапісаўся год таму. Ужо сёлета колькасць яго ўдзельнікаў значна пашырылася. Распрацоўка дызайну кожнай кампазіцыі ажыццяўлялася не адзін тыдзень. Нехта стварыў каляровы сад з папугаямі, нехта казачную хатку бабы-ягі. Шмат кампазіцый было аб'яднана тэмай мастацтва і падарожжаў, але не толькі ўвасабленнем крэатыўных эскізаў спрабавалі ўразіць журы аўтары. И, конечно, колобки. Прадстаўнікі камунальніка запросили гостей на кветковое чаяванне и бразильский карнавал. Все готовились, все совместно, дружно. Работали над композицией в течение месяца, были задействованы люди. Принято было такое решение воплотить такую идею. Надеемся, что жителям нашего города все понравилось. Падарожжу 19 стагоддзя у час рускага класіка Александра Пушкіна ажыццявілі прадстаўнікі сярэдняй школы нумар 20, а вось у школе нумар 7 звярнуліся да сваіх беларускіх каранёў. Ну, цудоўнае жыццё толькі тады, калі мы живем под мирным небом, калі наши хаты патанаюць у кветках, калі твары наших дзяцей расквешаны усмешкамі. Ну і цудоўна гэта толькі тады, калі гэта адбываецца на тваёй роднай берасцейскай зямлі. Па выніках конкурсу спецыяльны падарунак ад старшыні гарвыканкама атрымаў парк культуры і адпачынку. Сваіх пераможцаў вызначылі і ад адміністрацыі раёнаў Брэста, а галоўны падарунак гараджанам. Уражанні ад прыгожага фестывалю захаваюцца ў мільёнах фотаздымкаў. Евгения Мороз, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест».